Мне трэба тэрмінова фарбавацца. Чаму? Ты бачыла? І што? У сэнсе, і што? Ну, сівы волас. Гэта не і сівы волас. Гэта ўжо пачалося. Ты літаральна 5 хвілін таму казала, што ў мужчынам сівыя валасы ідуць. Гэта іншае. Чаму? Вось я і пытаюся. Чаму? Таму што жанчынам за сабой трэба сачыць. А мужикам не трэба. Трэба. Але ім сівіна гэта статус, харызма. А жанчыне? Нешта яна сабе запусціла. І табе самой не падабаецца сівізна? Не ведаю. Мне здаецца, усе вакол, усё маё жыццё гаварылі, што жанчыне нельга старэць, асабліва на паказ. Цяжка гэта. Вельмі.